Вы глядзіце на фотаздымак, на партрэт, з якога на вас пазіраюць людзі. Пасміхаюцца, задуменна глядзяць у бок. Маладыя, узнёслыя, таленавітыя, амбіцыйныя, творчыя, поўныя надзеі. Але вы ведаеце, што наперадзе іх чакае вялікая трагедыя. Пра такі здымак за момант перад катастрофай мы і пагаворым сёння. Хаця на першы погляд складваецца зусім іншае ўражанне. Афіцыйны групавы партрэт маладых беларускіх пісьменнікаў. Давайце прыгледзімся разам і разгадаем таямніцы партрэта ўдзельнікаў літаратурнага аб'яднання ўзвышша разам з выкладчыцай літаратуры, перакладчыцай, літаратурнай рэдактаркай, сувядоўцай цудоўнага падкаста «Спіс на лета» Марынай Казлоўскай. Гаспадарня Марына, прывітанне. Прывітанне, Юль. Можа быць, трэба нешта дадаць такога прадстаўлення? Я думаю, што яно дастаткова поўнае, адно, што, напэўна, самае актуальнае маё амплуа апошніх гадоў – гэта рэдактарка літаратурных тэкстаў. Хаця выкладчыца літаратуры мяне грэе нашмат больш, шчыра кажучы. Самае дарагое сэрцу, але паўсюль любоў да літаратуры. Так ёсць. Давайце пачнем з вельмі простага пытання. Як, на вашу думку, звязаная фатаграфія і літаратура? І тое мастацтва. І для мяне гэтага дастаткова, бо я вельмі люблю мастацтва. Мне здаецца, што і літаратура, і фатаграфія – гэта пра тое, як заўважаць прыгожае і як спыняць імгненне. Прычым гэта заўжды вельмі суб'ектыўнае імгненне. Альбо гэта нешта прапушчанае праз душу чалавека, паэта, пісьменніка, які нешта у нейкі канкрэтны момант пра сябе зразумеў і паспрабаваў гэта зафіксаваць. Нават калі ён піша, ведаю, пейзажны верш, гэта заўжды пейзаж душы, бо мы бачым гэтую карцінку вачыма чалавека ў тым стане, у якім ён сёння знаходзіцца вось у гэты канкрэтны момант, і жаданне спыніць імгненне. І фота, мне здаецца, гэта тое самае. Спыніць імгненне, за якім далей хаваецца нейкая гісторыя, і мы, як і, дапусцім, у вершы, гэтую гісторыю можам паспрабаваць разгадаць. І знакаміты тэкст Алеся Разанова «На заінілым трамвайным акне хтось напісаў «Я кахаю». Все паглядаюць на свет праз гэтыя словы. Для мяне гэта фотаздымак. Дакладна. І гэта спроба спыніць імгненне, магчыма яго адрэфлексаваць. І яшчэ адна важная, як мне здаецца, функцыя, якая аб'ядноўвае літаратуру і фатаграфію, гэта спроба захаваць памяць. Бо ўрэшце гэта тое, што застаецца альбо візуальная нейкая гісторыя эпохі, альбо рэфлексіўная слоўная гісторыя. Таму яны вельмі блізкія. Я ўвогуле люблю кнігі, якія ілюструюцца фотаздымкамі. Першае, што я гляджу ў кнізе, гэта фотаздымкі. Мне заўжды вельмі цікава. А калі вы ўяўляеце вось кнігу з фотаздымкамі, якая першая кніга вам так прыходзіць да памяці? На сёння гэта этнаграфічная экспедыцыя Вацлава Ластоўскага. Чамусьці. Як не дзіўна, у Скарына Прэс выйшла гэтая кніга з фотаздымкамі стагоддзевай даўніны. І гэта кніга, якая вельмі багата ілюстравана і дазваляе нам проста пабачыць, якой была Беларусь стагоддзя таму. Гэта, мне здаецца, вельмі такая важная гісторыя. А вось пра кнігі, пра літаратуру і фотаздымкі, калі вы казалі, я падумала яшчэ пра тое, што ні ў літаратуры, ні ў фатаграфіі немагчыма абсалютна аб'ектыўнасць, таму што заўжды ёсць нешта, што застаецца па-за кадрам і па-за тэкстам, і нешта, што глядач ці чытач усё роўна будзе таксама ўспрымаць праз такую вельмі асабістую прызму. Так мы і разглядаем здымкі, і чытаем тэксты. Гэта проста такі трыумф суб'ектыўнасці, і мне гэта вельмі падабаецца. Хаця здавалася б, што такого складанага? Узяў, там стрыкнуў нешта, і усе бачаць адно і тое ж. Насамрэч, гэта вялікая ілюзія. Канешне, гэта вялікая ілюзія, і гэта ж заўсёды і пра момант, і пра кадр, і пра
Так, тое, што вядзе да гэтага моманту, то бок, да, вельмі шмат розных складнікаў, і гэты карт'е-брысонаўскі вырашальны момант, што вось праз секунду гэта ўжо зусім іншае. І здавалася б, таксама пейзаж апісаны ў літаратуры, ну вось чытаеш, да, дакладна уяўляеш там нейкую выяву і так далей, а паспрабуй апішы, сам не атрымаецца так. Ну, увогуле, калі казаць пра пейзажы ў літаратуры, да іх жа трэба дарасці. Звычайна ў дзяцінстве ты чытаеш эту кніжку, гартаеш хутенька, таму што там няма нібыта інфармацыя, але насамрэч гэта дарастаеш да таго ж, наколькі гэта крутая гісторыя і наколькі гэта вялікае мастацтва паспрабаваць гэтае імгненне спыніць. І ў літаратуры беларускай, здаецца, вельмі шмат пейзажаў у розных плынях беларускай літаратуры. Гэта нейкая такая, можа быць, спосаб расказаць пра рэальнасць такімі метафорамі і сімваламі, так, і пазбегнуць нейкім чынам цэнзуры таксама, таму што вось мы неяўна мне кажам. здаецца, што гэта залежыць ад таго, у якім мы знаходзімся перыядзе літаратурным, бо часта так гэта можа быць інструментам перадачы настрою, але варта тут, напэўна, памятаць, што мы у нейкай частцы нашай гісторыі сялянская нацыя і пейзаж — гэта свет, у якім ты жывеш. І гэта спосаб пазнання таго свету, у якім ты знаходзішся, бо гэта адзінае, што табе дадзена, не горад з гэтым тлумам, да, вось, там, ведаю, поле, лес, бор, рэчка, і ва ўсім гэтым ты можаш сябе адчуваць вельмі такой упісанай ва ўсё гэта гарманічнай часткай, гэта вельмі ж каштоўнае такое адчуванне. Але да яго таксама, мне здаецца, трэба дарасці. Так, да таго, каб не спыняцца на нейкім гэтым экшане, да, там, дзе відавочны. Не бегчы. Так, спыніцца, медытаваць. Это дзен, да яго, а да дзена трэба дарасці. Медытацыя, да. А вось цікава, як вы глядзіце на... Мы з вамі будзем абмяркоўваць партрэт, да? І наогул, як вы глядзіце на партрэты літаратараў і наогул на фотаздымкі, як даследчыце, як чалавек прафесіянал з боку літаратуры, ці ўплывае гэта на то, як вы разглядаеце фотаздымкі, як расшыфроўваеце іх? Я б, напэўна, не казала пра тое, што я спрабую ў гэтым фотаздымку нешта расшыфраваць. Для мяне партрэты — гэта спроба зразумець асобу, характар асобы, якая хаваецца за тэкстам. Зразумела, з пазіцыі літаратуразнаўства неправільна атаясамліваць апавядальніка альбо лірычнага героя з асобай аўтара, але наша свядомасць гэта робіць пастаянна, і здаецца, што гэта нейкія тоесныя паняткі. І ў такім выпадку фота, партрэт — гэта для мяне такі эфект набліжэння да аўтара і такая ўваходная кропка, спроба зразумець, што за чалавек, з якім характарам стаіць за тым ці іншым тэкстам. Спроба такая ужывання герменеўтычнага такога для таго, каб спасцігнуць тэкст. Часам, і для літаратараў жа гэта важна. Калі мы прыгадаем, я не ведаю, Скарыну, які змясціў свой партрэт у Бібліі, ну, наколькі гэта павінна была быць амбіцыя, і наколькі для яго было важна для таго, каб застацца і ў такім выглядзе. Не проста ў выглядзе даробку альбо імя, але і ў сваім візуальным выглядзе застацца у памяці. І мне здаецца, што для нас, як для чытачоў літаратуры, гэта вельмі важна, гэта нейкі спосаб спасціжэння зместу, хаця, здавалася б, гэта такія вельмі розныя рэчы, але як мы імкнемся, не ведаю, спасцігнуць Бога, ачалавечыўшы яго, намаляваўшы ікону і уявіўшы сабе нейкі візуальны вобраз, з якім прасцей размаўляць, больш за тое, наблізіўшы гэты вобраз да сябе. Атаясамлівацца. Так, каб ён візуальна быў да мяне падобны, бо, не ведаю, маліцца чорнаму Богу я не магу, а вот беламу нібыта ўжо і неяк мне і зручней. І тут фотаздымак выконвае, мне здаецца, тую самую функцыю. Для мяне яшчэ вельмі важна, што гэта пэўныя такія уводзіны ў эпоху. Гэта адлюстраванне эпохі,
І гэта зноў жа тут ёсць гэты эфект набліжэння, спроба гэтую эпоху зразумець праз тое, што навокал было. І гэта я б назвала спробай вярнуцца з такой катэгорыяй дыназаўраў, а гэта вельмі актуальна для беларускай літаратуры. Бо калі з ёй сутыкаешся ў школе, то здаецца, што гэта ўсё даўно-даўно мёртвае. Яно стваралася нейкімі бронзавымі помнікамі, якія не мелі страсцей, не ведаю, у іх не было любімай стравы, яны не апраналіся, у іх не было там каханкаў, гэтак далей. Асабліва гэта падкрэсліваецца, калі глядзіш на фотаздымкі, якія выбіраюць у падручнікі па літаратуры. Мне здаецца, што гэта своеасаблівае нейкі тып катаванняў. Каб табе кепска, а табе пакажуць яшчэ фотаздымак, і ці напалохае, і пасля будуць табе сніцца страшныя сны яшчэ некалькі месяцаў, калі ты зірнеш на партрэт, не ведаю, Кандрата Крапівы. І, уласна, мне важна, калі я была настаўніцай, калі я выкладала, было важна паказаць, як гэтыя людзі выглядалі. Насамрэч, як выглядаў Купала, калі ён пісаў «Раскіданае гняздо». Не той паламаны чалавек, які ўбачыў, як разбурылася ягоная мара, звычайно фотаздымкі змяшчаю там 30-х гадоў, якіх-небудзь. А той красаўчык, Малады. якога-небудзь 12-го года з гэтымі вусікамі, которые ён спецыяльна сетачку надзяваў на ноч, каб яны ў яго былі закручаны. І гэта таксама хіпстарская гісторыя, але гэта вельмі цікава суадносіць тэкст якое-небудзь, не ведаю, а хто там ідзе з хіпстарскімі вусікамі і задаваць сабе пытанне, там, пра што вядзецца. Альбо паглядзець, не ведаю, на тэксты Францішка Багушевіча, альбо не Францішка Багушевіча, Мацея Бурачка. З аднаго боку, і на фотаздымак, дзякуй Богу, ён у нас ёсць, Францішка Багушевіча, і паспрабаваць гэтыя рэчы суаднесці і задацца пытаннем, чаму так. Як вы лічыце, ці ўплываюць фотаздымкі, партрэты пісьменнікаў на тое, як мы ўспрымаем іх творчасць? Здаецца, праз здымак сапраўды складваецца і умацоўваецца пэўны вобраз аўтара. Бо зноў жа партрэт – гэта шанец на самарэпрэзентацыю і шанец застацца ў гісторыі. Фатаграфічны партрэт развіваецца адначасова з самой фатаграфіяй. Першыя фатаграфічныя метады дазваляюць зафіксаваць выяву чалавека, але вытрымка яшчэ доўгая. Заставацца нерухомым складана. Ды і кошт такіх выяў быў вельмі вялікім. Не кожны мог дазволіць сабе такі фотаздымак. Французскі карыкатурыст, які стаў культавым фотографам-партрэтыстам, Надар, яшчэ ў 1850-60-е гады фатаграфуе ў сваім атэлье выбітных дзеячоў мастацтва і літаратуры свайго часу. Сярод іх Шарль Бадлер, Александр Дюма, Тэафіль Гатье, Віктор Юго. І такім чынам гэтыя прадстаўнікі творчай інтэлігенцыі і багемы пачынаюць існаваць не толькі ў сваіх творах, але і ў візуальнай культуры. Паступова фатаграфія становіцца не толькі сродкам адлюстраваць і захаваць тое, як выглядалі гэтыя людзі, але і паказаць іх індывідуальнасць, падмацаваць іх эстэтычныя перакананні. А ў 1900-е фатаграфічны партрэт становіцца неад'емнай часткай летапісу культурнага жыцця. На іх мастацкія аб'яднанні, плыні, рухі, супольнасці, адныя толькі групавыя партрэты сюррэалістаў, чаго вартыя. Гэта не проста сумесныя здымкі, а адлюстраванне іх эстэтычных і жыццёвых пошукаў і поглядаў, ды культурных працэсаў таго часу. Але ж вернемся да беларускага кантэксту. Першы вядомы датаваны беларускі літаратурны фотапартрэт – гэта здымак Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча, аўтарства Антона Прушынскага, аднаго з самых першых і самых вядомых беларускіх фатографаў. Гэты партрэт датуецца пачаткам 1860-х гадоў, і вы дакладна бачылі яго ў падручніках літаратуры ды ў іншых крыніцах. Дзякуючы такім партрэтам аўтар становіцца публічнай фігурай. Сёння, напэўна, яго б назвалі інфлюэнсерам. Што адметна, і ў Беларусі, і агулам у Еўропе фотаздымкі пісьменнікаў адлюстроўваюць іх творчыя рысы. Прарок Купала, інтэлектуальны селянін Колас, рамантычны і еўрапейскі Богданович. Ці вось у сусветнай літаратуры змрочны партрэт Эдгара Алана По, які датуецца прыкладна 1848 годам і наогул з'яўляецца адным з самых ранніх вядомых фотапартрэтаў пісьменніка ў гісторыі. Адчужаны Франц Кафка.
шляхетная і інтэлектуальная Вірджынія Вульф у аб'ектыве Джулі і Маргарет Камерам. Фатаграфія падмацоўвае ці нават стварае міф вакол асобы пісьменніка і дазваляе нам зразумець, як яны самі ўспрымалі сябе і сваю творчасць, які вобраз хацелі стварыць і зафіксаваць. Фатаграфічны партрэт – гэта моцны інструмент самаідэнтыфікацыі. У кантэксце таго фотаздымку, пра які мы сёння будзем размаўляць, вельмі цікавая такая ёсць, не для слабанервных, але тым не менш гісторыя цэнзуры і таго, як вымарваліся людзі з фотаздымкаў. Бо ёсць розныя версіі фотаздымкаў, на якіх знікаюць героі, і гэтых герояў спрабуюць з гісторыі выкрэсліваючы з фотаздымкаў. І можна назіраць за тым, як рухаюцца гэтыя героі, як да галавы аднаго прычэпліваецца цела іншага, бо галава іншага ўжо зляцела. І гэта такі дастаткова траўматычны досвед, як і кожны беларускі досвед, але гэта частка гісторыі, і мне здаецца, што гэта вельмі важна паказваць для таго, каб з гэтага кола паспрабаваць выйсці. Але збольшага для мяне гэта спроба набліжэння, ужывання і разумення чалавека, і гэта такая штука вельмі гуманістычная. Чалавека і таго, як ён сам бачыў сябе, бо фатаграфія, асабліва той момант пазіравання і так далей, дае такую магчымасць, падрыхтавацца і падумаць, як я буду прадстаўлены, якія свае рысы, якія свае думкі чалавек можа перадаць праз той вобраз, які будзе стварацца на фотаздымку. Так, это цікава. Калі гэта не 38 селфі ў дзень, а гэта фотаздымак, які зроблены, часта адзін раз на жыццё. Таму вельмі люблю даўнія фотаздымкі. У мяне ёсць такія фотаздымкі немнога, але тым не менш фотаздымкі маёй сям'і. І назіраць гэты дыван, які вісіць, і людзі, якія там углядаюцца ў камеру. І для іх гэта вельмі важны момант у жыцці. Яны такія, як іх расставілі. Цікава за гэта назіраць, безумоўна. Перад намі фотаздымак з фондаў Беларускага дзяржаўнага архіва музея літаратуры і мастацтва. Ён датуецца 1926-1928 гадамі. Гэта срэбна-жылацінавы адбітак, магчыма, зроблены са шклянога негатыва, бо менавіта яны былі тады найбольш распаўсюджаныя для студыйных групавых партрэтаў. Фатограф невядомы, што досыць тыпова для тых часоў, але відавочна, што гэты здымак зроблены прафесійным фатографам. І тое, што гэта было спланаванай фотасесіяй, з якой захавалася, дарэчы, некалькі фотаздымкаў. На іх узвышаўцы мяняюцца месцамі, на некаторых з іх выглядаюць больш ці менш фармальна і сур'ёзна. На здымку удзельнікі літаратурнага аб'яднання «Узвышша», аднаго з ключавых інтэлектуальных аб'яднанняў беларускай культуры другой паловы 20-х гадоў. Іх эстэтычная крэда, заснаваная на вялікай эстэтычнай патрабавальнасці да літаратуры, адлюстроўваецца і на здымку. Толькі паглядзіце на іх постаці, пагляды, касцюмы. Гэта эліта свайго часу, інтэлігенцыя. А такая фотасесія – гэта шанец на самарэпрэзентацыю. І агульным фотаздымкам яны фіксуюць сваю прыналежнасць да агульнай культурнай плыні, ды ўпісваюць сябе ў гісторыю беларускай літаратуры не толькі паасобку, але і як супольнасць. А наяўнасць такой фотасесіі сведчыць пра тое, што яны ўсведамлялі значнасць тагачасных культурных і грамадскіх працэсаў і свайго месца ў іх. Здымак быццам поўны надзеі і адчування, што ўсё наперадзе. Але насамрэч гэта вельмі цяжкі здымак. Ён літаральна фіксуе момант перад катастрофай і ў нейкім сэнсе наш страчаны культурны шанец. І гэты разрыў паміж абодвума адчуваннямі, паміж тым, што мы бачым і што мы ведаем, і стварае сапраўдную драму на гэтай выяве. І цікавасць у тыя гады, калі быў зроблены здымак, пра які мы будзем размаўляць, пачынаецца якраз такія групавыя партрэты прадстаўнікоў розных мастацкіх плыняў, напрыклад, там у той жа Францыі, дадаісты, і там нейкія здымкі, дзе яны смяюцца, неяк так, такія нейкія зусім іншыя па вайбу, па атмасферы здымкі. І вось тут, мы так плаўна пераходзім да нашага здымку, ён зусім іншы, хаця ў гэтай серыі таксама ёсць здымкі трошкі больш такія нефармальныя, скажам так, усё ж такі, але
тады можам мы перайсці да гэтага здымку. Хацела спытаць вас, чаму вы выбралі менавіта гэты здымак і чаму менавіта пра здымак узвышаўцаў хацелі паразмаўляць? Таму што можам так заспойлерыць ці затізерыць, ці забэкстейджыць слухачкам і слухачам пра тое, што спачатку я прапанавала вам паразмаўляць пра адзін з першых вядомых здымкаў літаратараў у беларускай фатаграфіі і літаратуры. Гэта партрэт Дуніна Марцінкевіча аўтарства Прушынскага, які добра вядомы, шырока распаўсюджаны і гэтак далей. Але ў выніку мы будзем размаўляць пра іншы здымак. Чаму асабіста для вас ён такі цікавы і важны? З аднаго боку, таму што я вельмі люблю літаратуру 20-го стагоддзя. І Дунін Марцінкевіч вельмі загадкавая фігура, ён пражыў вельмі цікавае жыццё. Спадзяюся, калі-небудзь мы атрымаем які-небудзь серыял на Нетфліксе, які распавядзе нам пра ўсе авантуры жыццёвыя Дуніна Марцінкевіча і пра яго Камілу, і пра тое, як ён выкрадаў гарбаты сваю жонку, там, і гэтак далей, калі-небудзь. Але гэта не сфера маіх прафесійных інтарэсаў. 20-е стагоддзе мне бліжэйшае. І калі казаць менавіта пра той час, у які зроблена серыя фотаздымкаў, гэта цікава, што серія. І яны трошкі па-рознаму паказваюць і адносіны паміж людзьмі і тое, як выглядала, мне здаецца, унутранае жыццё літаратурнага аб'яднання ўзвышша, хто там з кім кучкаваўся, хто з кім ствараў нейкія мікрагрупы і гэтак далей. Чаму важна і чаму я выбрала гэты фотаздымак? Мы свой досвед, які мы зараз перажываем, спрабуем накласці на наша мінулае, зразумець, там, дзе мы зараз, нейкую знайсці кропку апоры. І мы часта знаходзім яе ў гісторыі Савецкага Саюза і, там, не ведаю, рэпрэсіі 30-х гадоў. То бок, калі азіраешся назад, то спрабуеш прыкінуць ты дзе. Ты зараз у 35-м ці ў 37-м, можа, не дай Бог, у 41-м, там дзе-небудзь, і на парозе стаяла лета, пагражаючы пісталетам, як там пісаў Міхаланім Падыстаў. І мне здаецца, што вельмі важна ў гэты час пры розных нагодах вяртацца, бо тое, што ёсць з намі сёння, шмат у чым закладвалася тады. Тыя патэрны паводзінаў, тая неперажытая траўма і нерасказаная траўма. З іншага боку, гісторыя людзей, пра фотаздымак, якіх мы сёння гаворым, яна трошкі такая гісторыя для ацверазення, такая прышчэпка ад таго, каб дзяліць свет на чорнае і белае. Бо яна больш складаная, больш глыбокая, больш супярэчлівая. І вось для мяне гэта спроба выйсці па-за межы такога супрацьстаяння, дзе ўсё вельмі адназначна. Бо на гэтым фотаздымку і гісторыя гэтых людзей гэта не вельмі адназначна. Але яшчэ, што для мяне вельмі важна, што гэты фотаздымак ёсць. І калі мы казалі пра захаванне памяці як функцыю фатаграфіі, то тут яна сыграла напоўніцу, бо некалькі дзесяцігоддзяў гэтых людзей спрабавалі выцерці з гісторыі літаратуры, гэта амаль удалося на некалькі дзесяцігоддзяў, прынамсі, з гісторыі іх сямей, бо пра іх не згадвалі, і гэта было страшна згадваць, што некалі ў гэтай сям'і нарадзілася вот такое дзіця. І гэта не тое, што перамога справядлівасці. Не здараецца перамогі справядлівасці, на жаль, хаця вельмі хацелася б убачыць аднойчы такую гісторыю, але гэта нейкі крок да справядлівасці, бо хацелі выцерці, а вось тое, што ёсць, яны на нас маладыя, прыгожыя, усмешлівыя, з гэтага фотаздымку глядзяць. І вельмі балюча глядзець на гэты здымак, якраз такі ведаючы, што здарылася пасля, што адбывалася пасля. Таму што здымак падаецца такі поўны надзеі, такога святла, гэта іх і маладосць, і нейкія такія постаці, так. І я шмат разоў пераглядала гэты здымак, калі рыхтавалася да нашай размовы, і
просто літаральна часам да такого унутраного, ведаеце, ступару, калі ты просто трошкі ледзянееш, калі глядзіш на гэты здымак, таму што ты глядзіш быццам ім у вочы, і яны яшчэ не ведаюць тое, што ты ведаеш, што адбудзецца з імі. Яны ўжо ведаюць. Яны ведалі. Это вельмі цікавая гісторыя, бо гэта фотаздымак датуецца хутчэй за ўсё 28 годам. І па тых тэкстах, якія тады ўжо напісаныя, а Дубоўка ўжо напісаў: «Не будзе Владзімір Дубоўка спяваць пад зазубраны лёскат, загіну, няхай загіну». А Пушча ўжо напісаў лісты да сабакі, бо Джек, сабака ягоных бацькоў, гэта адзіны, з кім можна размаўляць, каму можна даверыцца. І ўжо напісаныя гэтыя радкі пра тое, што «Ну што ж мне пад халімам быць, хіліцца і ў хмары ўрэзвацца чырвоным буслам». І здаецца, да? І яно ўжо ў паветры, ўжо высланы за верш, не сябра ўзвыша, але тым не менш, Алесь Дудар. І зразумела, што той свабоды, на якую спадзяваліся, яе няма. Але ёсць яшчэ надзея, мне здаецца, што гэта важна ў гэтым фотаздымку, што вакол гэта фотаздымак за секунду да катастрофы. Калі ёсць яшчэ надзея, што прынясе, што ты здолееш прайсці праз кропелькі. Што, можа быць, гэты жорны гісторыі, яны цябе не закрануць. Да катастрофы 2 гады, прадчуванне катастрофы ёсць, але ўсё роўна ты глядзіш у камеру і усміхаешся. І гэта вельмі такая, мне здаецца, вельмі каштоўная ў гэтым фотаздымку рэч. Каштоўны настрой. А што вы асабіста адчуваеце, калі глядзіце на гэты фотаздымак? Мне хацелася б напісаць альтэрнатыўную гісторыю, калі я на яго гляджу. Такую, хоць раз напісаць гісторыю з хэпі-эндам. Каб маладыя прыгожыя, пасля там шчаслівыя, спраўджаныя, рэалізаваныя ў творчасці. І той праект, які яны задумалі, а ўзвышша вельмі каштоўнае тым, што у іх была стратэгія развіцця літаратуры. Што гэта... Мне як настаўніца гэта вельмі каштоўна, таму што гэта першае нейкае свядома выгадаванае пакаленне. Хай яны там ад бацькоў сваіх адмаўляліся да нейкага моманту і здавалася, што там это купала, трэба скінуць яго з параходу сучаснасці і гэтак далей. Але ў любым разе гэта быў крок наперад, зроблены з рэфлексіяй, сэнсаваннем папярэдняй традыцыі. Не з тым, што мы не можам сфарміраваць традыцыю, таму што кожнае пакаленне прыходзіць на спляжаную зямлю і мусіць всё наново пачынаць, і мы на гэтым ровары ўсё ніяк не можам паехаць, таму што мы кожны раз яго наново вынаходзім. Вот была спроба нейкай пераемнасці, была спроба стварэння свайго стылю. Это была іх амбіцыя. Яны ж дзеці Богдановича, таксама цікава вельмі. Мне гэта плынь у літаратуры вельмі блізкая, гэтага эстэцкага мастацтва, уяўлення пра літаратуру не як пра нейкі утылітарны інструмент, які дазваляе нам дасягаць нейкіх мэтаў, ну як звычайна ў школьных сачыненнях пішацца, што аўтар хацеў навучыць нас. Ты такі ходзіш і хочаш усіх навучыць. А вот гэтая спроба спасціжэння сябе, яна тут была напоўніцу выяўленая, асабліва ў паэзіі, і мне вельмі хочацца вот у тых маіх уяўленнях, каб у іх была магчымасць сябе рэалізаваць. І, безумоўна, там ёсць нейкая вельмі ўнутры тужлівая нота, бо я ведаю, што як яно будзе насамрэч, але ёсць у мяне, яны мне вельмі дарагія, таму ёсць такое жаданне іх абараніць ад гэтай будучыні. Трошкі закрыць іх ад гэтай будучыні, каб вот на гэтым моманце яно зафіксавалася і маладыя прыгожыя за момант да выбуху. Это я сабе так называю. Калі вы кажаце пра гэты здымак, такое ўражанне, быццам вы кажаце амаль што пра сямейны фотаздымак і пра нейкіх вельмі такіх дарагіх людзей. За 20 гадоў яны мне ўжо сям'ёй сталі. Я многа пра іх ведаю. Мне было важна гэтыя фотаздымкі паказваць. У мяне ў адной з першых у ліцэі з'явіўся праектар, это было шчасце, таму што аказалася, што нарэшце можна паказваць гэтыя
гэтыя фотаздымкі. Я памятаю клёвую гісторыю, якая са мной аднойчы адбылася, калі там на кожнай паре паказваеш гэта. Ну, іх жа не шмат гэтых фотаздымкаў, адпаведна, в залежнасці ад таго, чыя гісторыя, ты зноў вяртаешся да нейкага фотаздымку, проста у цябе іншы герой, і сядзяць дзяўчаты ў філалагічным класе, адна ад другой запытваецца: «Слухай, а хто гэта?» А тая да яе паварачваецца і такая: «Ну ты чё? Это ж Дубоўка!» І я адчула ў гэты момант проста такі вялікі настаўніцкі гонар, што нарэшце мае вучаніцы пазнаюць Дубоўку. Не проста там: «О, вот Пушкіна я пазнаю заўжды», а што у іх будзе нейкая і візуальная, у тым ліку, асацыяцыя з гэтай асобай. Ну, адпаведна, не тое, што смерць можна перамагчы, але тут яна трошкі прайграе. І нейкая бессмяротнасць існуе вось у гэтым сэнсе тады. Ну так. І тое, што яны назаўжды праз гэты здымак маладыя, некаторыя іх пражылі нашмат больше, Ну, вельмі не ўсім там пашанцавала. Але тут яны заўжды маладыя. Далёка не ўсе, да. Давайте раскажам нашым слухачам, слухачкам пра тое, каго мы бачым на здымку і як наогул гэты здымак выглядае. Як бы вы апісалі гэты здымак, калі не было б магчымасці яго паказаць, але б вы вельмі хацелі расказаць пра тое, як ён утвораны? Гэта таемнае таварыства. Таемнае таварыства вот мёртвых паэтаў. Ну, тады яшчэ жывых паэтаў, якія сабраліся ў Мінску. Гэта падрыхтаваная сустрэча, бо на ёй ёсць Уладзімір Дубоўка, а ён не жыў у Мінску, ён прыязджаў з Масквы, ён там працаваў, ён там жыў, і гэта заўжды былі вельмі важныя сустрэчы, бо сэрца ўзвышша прыехала ў Менск, і гэты вырушняк пачынаецца. На гэтым фотаздымку ёсць Язэпушча, ён ужо на той момант уцёк у Ленінград, праз крытыку жахлівую ягоных тэкстаў. Яму здавалася, што ён здаўляе сябе такім чынам захаваць. То бок гэта такі наўмысны прыезд, і я так разумею, што гэта наўмысная такая запланаваная фотасесія, бо яны мянялі пазіцыі, там. І гэта цікава, бо здаецца, што гэта арганізм, у якім няма лідара. Так. Мы акурат выбралі тую версію фотаздымка, дзе лідар у цэнтры, і вельмі цікава назіраць за тым, як адны ад яго адхістваюцца, ведаючы гісторыю таго, што будзе далей. Іншыя побач з ім, бо яны ядро гэтага аб'яднання, і яны распрацоўваюць яго стратэгію. Яны ім кіруюць, яны мазгі гэтага аб'яднання, яны ў цэнтры, вакол іх нарастаюць іншыя людзі. Варта адзначыць, што ўзвышша ў 20-е было элітарным літаратурным аб'яднаннем, параўнанне асабліва з маладняком, які налічваў там сотні паэтаў. Цяжка сабе ўявіць Беларусю, якой вот гэтыя сотні і тысячы паэтаў. Лёгка ўявіць сабе іх якасць іх тэкстаў. Тут была абсалютна іншая гісторыя, і мне здаецца, што ў нашай гісторыях гэта было першае сапраўднае літаратурнае аб'яднанне. Бо гэтыя людзі аб'ядналіся, каб рабіць літаратуру пад лозунгам «Мастацтва павінна быць узвышшым». І мне гэта вельмі імпануе, і вось ёсць яны, гэтае новае пакаленне вясковых хлопцаў, пераважна вясковых, все ў касцюмчыках. Это адносна таго, што за эпоха. І яны ўжо гарадскія такія. Можна па гэтым фотаздымку вывучаць моду. Так. Паглядзець, які там быў асартымент на рынку гэтых касцюмчыкаў, как из гробіка, потому што яны ўсе нібыта аднолькавыя, але вот, як бы, мы можам ацаніць гэтую норму, што ты мусіш быць у кашулі, у цябе мусіць быць гальштук, там пінжак і так далей. Цікава параўноўваць, як выступаюць на фестывалях сёння беларускія паэты, якая колькасць іх будзе ў касцюмчыках. Тут яны ўсе такія хіпстары. Іх ужо пачалі за гэта дакараць. За тое, што яны мыюцца, расчэсваюцца, і як там пісалі не сябры літаратурнага аб'яднання ўзвышша, але тым не менш, што маюць
насоўку, да, у кішэні. І гэта ўжо заганна, бо ты там, не смаркаешся ў руку. І вот яно гэта новае пакаленне. І на гэтым фотаздымку гісторыя гэтага пакалення. Вясковыя хлопцы, якія прыехалі ў горад, якія паверылі савецкай уладзе, бо яна дала ім перспектывы жыццёвыя, адкрыла перад імі гэтая магчымасць. Гэта першае пакаленне з універсітэцкай адукацыяй. Не пакаленне самавукаў. Это не Ластоўскі, не Купала, і не Ігарэцкі, якія вучыліся там, і яны зрабілі з сябе акадэмікаў самі. Вырасцілі самі сябе. У гэтых былі трошкі іншыя ўмовы. Яны маюць магчымасць атрымаць адукацыю. Яны маюць магчымасць друкавацца, бо ім ёсць дзе друкавацца. Для іх створаная, так, гэта інфраструктура. І, уласна, вот яны прыйшлі, і яны на ўзлёце на гэтым фотаздымку, глядзяць у камеру, трошкі усміхаюцца вечнасці, мне здаецца, тут, з амбіцыяй, безумоўна, з чаканнем, што там будзе, але хочацца, каб было добра. І, дарэчы, не ўсе яны глядзяць у камеру. Вось, напрыклад, Тодар Кляшторны так задуменна паглядае па-за... Ну, гэта ж імідж хіпстарскі, у яго і вершы такія, уласна. Таму яго, гэта таксама, ну, вось, калі глядзіш на іх і думаеш, боже мой, якія прыгожыя людзі, яны сапраўды падумалі, ну, вось так, па іх можна вывучаць там моду з таго, што можна было, напэўна, набыць, як можна зрабіць, але гэта ж розныя прычоскі, розныя вось гэтыя іміджы, розныя погляды, нехта нахіліў галаву і глядзіць так трошечкі з-пад лба, нехта глядзіць прама і быццам так адкрыта, нехта глядзіць праз Тодар Кляшторны. Романтычны герой. Так, і Тодар Кляшторны праз увесь здымак, ён жа глядзіць зусім іншы погляд, і быццам вось не існуе гэтых іншых людзей вакол яго. Ну, ён не тут. Гэта, ну... Гэта вельмі цікава, таму што гэта групавы здымак. Ён жа кажа нам і пра іх як супольнасць, і пра кожнага паасобку. І вось тое, проста вы казалі, як можна вывучаць іх узаемаадносіны і гэтак далей, і можна так па адным браць і глядзець на кожнага з іх таксама. Ну так. Для мяне самая вялікая загадка, чаму чорны лысы на гэтым фотаздымку. Што з ім папярэдне адбылося, што ў яго тут няма гэтых кудзераў, бо ёсць фотаздымкі трошкі ранейшыя, там з тым жа Адамам Баварэкам, і ён там такі вельмі прыгожы, выразны такі хлопец, у якога як бы вельмі хочацца закахацца. Ну, вось нават на ўсіх іх глядзіш, і здаецца, што ў розныя моманты свайго жыцця можна закахацца ў кожнага з іх, ці хаця б у іх вобраз, ці хаця б у нейкі твор, ці хаця б проста... Я только за Кондрата Крапиву не топлю. Нет. А так, в принципе... Кондрата Крапиву цікаво. Я так само, коли рихтувалася до нашої розмови, показала цей здимок чоловіку, який якому зовсім невідома білоруська література, який живе у Франції, ніяк не зв'язаний з мистецтвом. І я спиталась, як ти думаєш, про що ти фотоздимок? Він довго глядів, каже, я думаю, що у центрі гэта директор школи, а вакол яго настаўнікі. Вось так. І дакладна, я кажу, дакладна, да, дырэктар школы. Кажу, ну, прынамсі, гэта лідар іх групы. Вось так ён вылучаецца і садзіць па іх. Ну, так і ёсць. І гэты здымак такі вельмі паказальны. Але ж не на ўсіх здымках гэтай серыі Конрад Крапіва сядзіць у цэнтры і там у такой постаці. Хаця вылучаецца, напэўна, на ўсіх усё ж такі нейкай сваёй такой постаццю. Ну, ён адзін з заснавальнікаў звыш, але пры гэтым ён чалавек, які у кантэкст гэтага аб'яднання не вельмі ўпісаўся. І па тым, як склаўся яго лёс пасля. Ну, прынамсі, ён амаль дажыў да незалежнасці. Так, ён адзін з іх, які дажыў амаль да 95. Трошкі не хапіла. Не ведаю, наколькі гэта было прыемна перажыць сябе, сваю эпоху і сваіх таварышаў, але тым не менш ён зрабіў такі выбар і за гэты выбар плаціў сваімі тэкстамі, якія у гісторыі літаратуры, мне здаецца, не застануцца. Чаму з усіх здымкаў гэтай фотасесіі вы выбралі менавіта гэты? Таму што ён, мне здаецца, адлюстроўвае найбольш тую раскладку, якая ва ўзвышшы была. Мы бачым у цэнтры Владзіміра Дубоўку, ён не вельмі нават впісваецца, улазіць у гэты фотаздымак. Мы можам меркаваць, які гэта быў магутны, які ён быў мажны чалавек. І
все астатнія арганізаваныя вакол яго. Злева ад яго Адам Бабарэка, гэта светлыя мазгі беларускай літаратуры, чалавек, які мог канцэптуальна думаць, мог распрацоўваць стратэгію развіцця літаратуры, мог на высокім вельмі ўзроўні інтэрпрэтаваць тэксты. А справа чалавек, які стварыў вельмі годную беларускую прозу, гэта Кузьма Чорны, які намінальна ўзначальваў узвышша, які быў рэдактарам часопісаў узвышша і які па галаве атрымліваў за ўсё на свеце, што там адбывалася там шмат рознага. Давайте, можа быць, назовем, хто ў першым шэрагу і хто у другім, калі мы можам так назваць. Калі разглядаць, тут вельмі складана вызначыцца з шэрагамі, таму што яны так дзіўна сядзяць. Паўколам трошкі шэрагі. Калі рухацца злева направа, то Язэп Пушча, Адам Бабарэка, Владзімір Дубоўка, Кузьма Чорны. Тут да іх прыстроіўся адзіны нашанівец Змітрок Бядуля. Вельмі цікава, што гэта чалавек, які паспеў пабываць ва ўсіх літаратурных аб'яднаннях. Ён быў такой неразборчы ў звязях. Ва ўсіх літаратурных аб'яднаннях 20-х гадоў. І замыкае гэты шэраг Кандрат Крапіва. А вышэй, калі паглядзець, гэта Максім Лужанін, гэта Сергей Дарожны, Антон Адамовіч, Тодар Кляшторны, Жылачка, Владзімір Жылка, Васіль Шашылевіч і Пятро Глебка. Гэта не ўсё ўзвышша. Ёсць іншыя групавыя фотаздымкі, дзе, дапусцім, ёсць Андрэй Мрый, але больш за 20 іх ніколі не было. Туды было вельмі складана патрапіць у гэтае літаратурнае аб'яднанне. У іх быў такі спецыяльны абрад для таго, каб людзі збоку чужыя ім эстэтычна, чужыя ім каштоўнасна у гэтае літаратурнае аб'яднанне не маглі патрапіць. А пра каштоўнасці, это, здаецца, мы бачым нармальных савецкіх хлопцаў, але што гаворыць нам пра іх каштоўнасці? Вельмі простая штука, гэта тое, якія імёны яны выберуць для сваіх дзяцей. У Дубоўкі ў наступным годзе пасля гэтага фотаздымку народзіцца Альгерд, дачку Чорнага будуць зваць Рагнеда. У Жылачкі народзіцца Беатрыча, якая вырасце Наталлі. Адно імя і вся гэта ідэалагічная лушпіна з іх злятае, бо робіцца зразумелым, што для іх было важна і што насамрэч, як па-беларуску яны насамрэч бачылі свет. Я бачыла здымак Владзіміра Жылкі з жонкай недзе на вакацыях, не ведаю, дзе ён дакладна зроблены, і я так пабольшала фотаздымак, каб упэўніцца, што гэта сапраўды ён, таму што, думаю, это нейкі такі, можа, еўрапейскі там мастак, ці што на возеры Кома, ці нешта такое. Это вельмі такі еўрапейскія здымак. Ён насамрэч быў вельмі не савецкім. Ён і на гэты фотаздымак патрапіў. Чаму? Ён вярнуўся з эміграцыі. Ён быў студэнтам Карлавага універсітэта, філасофскага факультэта Карлавага універсітэта. Ён вяртаецца ў 26-м годзе, калі ўжо засноўваецца ўзвышша, ён вяртаецца сюды паміраць. Ён едзе ў Беларусь паміраць, у яго няма нейкіх ілюзій з гэтай нагоды. Ён страшна хворы на сухоты. Пра тое, што з ім адбываецца, можна пачытаць у ягоных дзённіках. Это таксама вельмі рэдкая гісторыя, што ў нас ёсць дзённік чалавека. І для беларускай літаратуры гэта рэдка здараецца, калі гэта такі інтымны дзённік, бо ён апісвае свае перажыванні, тое, што з ім фізічна адбываецца. Ён прыязджае сюды паміраць, а тут і знаходзіцца гэтае каханне Дарымы Маневіч, яна такая, ён цікава яе апісвае, як такая страшна злосная яна, вот такая. І для мяне ён адзін з маіх любімых паэтаў. Я вельмі люблю гэтую яго прагу хараства. У адным з эсэ ён піша пра тое, што чаму ж мы не вынайшлі рэлігіі хараства, якім бы быў свет, калі б людзі пакланяліся хараству. І вось гэтае бачанне прыгожага з гэтым ёсць боль затоенай тугі ў кволым
паху звялых кветак. І вот ён такі абсалютна не для таго часу, якога адным з першых вырвуць з гэтай зямлі. Ён, не дажыўшы да 33, памрэ в Аржуме, ніколі не ўбачыўшы гэтую сваю Беатрычу, толькі ў яе будзе ў яго гэтая пасмачка валасоў з сабой. І ён такі вельмі, канешне, і еўрапейскі, іншасветны вельмі, як Богданович. Ён такі іншапланетнік на гэтым фотаздымку таксама. І за ім свая гісторыя і свая спроба знайсці сваіх у гэтую эпоху, пра якую вядзецца. Бо ён трошкі з іншай пясочніцы тут. Ён так трошкі бачком стаіць на фотаздымку. Бо ён з іншай пясочніцы, так. Да. Што важна яшчэ было б сказаць пра гэты здымак і пра тое, чым адметнае аб'яднанне ўзвышша і як мы можам гэта пабачыць, пра гэта даведацца, ці нешта, што вы хацелі б, можа быць, дадаць пра асабіста, пра некага з людзей, з пісьменнікаў на здымку? Вельмі часта гэтым здымкам ілюструюць чорную ноч у гісторыі беларускай літаратуры, ноч паэтаў, тое, што адбылося 29 кастрычніка 37 года. Гэта не зусім справядліва, як мне здаецца, бо ўзвышша пацярпела адным з першых, і гэта шмат каго з іх, страшную рэч зараз скажу, але тым не менш шмат каго з іх уратавала ад гэтай чорнай ночы, бо яны ўжо былі не тут. Гэта людзі, якія, і для мяне гэта вельмі важна, якія хацелі ствараць мастацтва сапраўднае у эпоху прапаганды, і гэта нам вельмі зараз адгукаецца і зразумела, як гэта. Бо эпоха ўкладала вялікія грошы, улада ўкладала вялікія грошы у мастацтва для таго, каб стварыць гэтую новую рэлігію, тое, што зможа аб'яднаць гэтыя розныя рэспублікі і гэтых розных людзей у незразумела чым пад назвай савецкі народ, а яны, якія нібыта прыйшлі ў літаратуру з гэтай мэтай, бо кожны з іх быў, за выключэннем, можа быць, жылачкі, быў у маладняку і падпісвацца пад тым, што маладняк і камсамол гэта адно і гэтак далей, у нейкіх падлеткавых запалах, а пасля яны гэта перараслі і захацелі ствараць мастацтва, мераючы сябе меркай чалавечнасці і ведаючы, што яны за гэта заплацяць. Бо ў іх лістах ёсць гэтыя хлопцы, загінем усе. І вот гэта, што мне так робіць такім балючым і адначасова такім важным гэты фотаздымак. Я бачу на ім людзей, роўных сабе, якія гатовыя плаціць за тое, каб жыць па сваіх каштоўнасцях, у адпаведнасці са сваімі каштоўнасцямі. І тое, што беларускае было для іх каштоўнасцю. Тое, што яны беларускае мералі агульначалавечай меркай. Што яны разумелі, што мастацтва не можа быць без традыцыі, што трэба на нешта абапірацца. І пры гэтым не замыкаліся выключна ў традыцыі беларускай, бо ва ўзвышшы з'яўляюцца пераклады, яны вельмі працуюць над культурай мовы. Яны разумеюць, што наша месца ў свеце, яно нам дадзенае апрыёры, яно годнае, і варта сябе ў сваіх тэкстах годна паводзіць, каб гэтаму месцу адпавядаць, але няма там нейкіх ужымак, спроб заплюшчыць трывогі для таго, каб па-беларуску напісана і добра. Вот гэтая культура верша, эксперымент з апорай на традыцыю, з тым, што трэба вучыцца, трэба вучыць мовы. Сярод іх Дубоўка, адзін з першых беларускіх перакладчыкаў, які пасля знойдзе, ён заплаціць за ўзвышша і за сваю пазіцыю 28 гадамі свайго жыцця. Яго хутка достануць з гісторыі ў 30-м, ён вернецца туды ў 58-м абсалютна іншым чалавекам. Але для яго будзе гэтай спосабам вернасці сабе перакладчык шекспіраўскіх санетаў. Ён іх все пераклаў, і мы можам вучыцца гэтаму, як па-майстэрску гэта зроблена. Якая там мова,
і гэтак далей. І для мяне яны важныя вот гэта. Той годнай пазіцыі, якую яны займалі, і цаной, якую яны заплацілі, і тым, што гэта былі людзі вялікіх выпрабаванняў, і людзі пры гэтым не паламаныя. І тое, што ад іх захавалася, тое, што яно ёсць, як тэксты Бабарэкі, якія захаваліся падчас яго арышту ў канапе, на якой спала дзіця. Там вот ляжаў яго архіў, і прыйшлі таварышы забіраць бацьку ў дачкі. Але падумалі, не будзем будзіць дзіця, і канапу не паглядзелі. І гэтыя рукапісы захоўваліся дзесяцігоддзямі, пакуль не былі апублікаваныя. Але для мяне гэта ўсё пра гісторыю такой жорсткасці эпохі, і пры гэтым пра вялікі подзвіг людзей, якія спрабавалі сябе і сваё ў гэтым захаваць. І так атрымліваецца, што іх гісторыя і асобы, і іх літаратура, іх творы, і то, як яны выглядаюць, у прынцыпу, на гэтым здымку, ўсё гэта арганічна пераплятаецца. Так? Гэта ўсё выглядае вельмі звязана і паслядоўна, і адно быццам бы дапаўняе тут другое. Ну, гэта фотаздымак як лабірынт, таму што ты можаш па розных дарожках пасля ісці, і яны цябе ў розныя месцы прывядуць. Альбо, не ведаю, высылку в Расію, альбо у лагер, як Адама Бабарэку, бо ён загіне ў лагеры, альбо як там успаміны Дубоўкі. Ён не напісаў лагерных успамінаў. Яго эпоха навучыла трымаць язык за зубамі. Ёсць успаміны, якія называюцца «Сярод добрых людзей». Вельмі завуаляваныя, але тым не меншыя, але вот як бы туды мы можам патрапіць. І можна яго дарогамі ў Грузіі праехаць, бо ён там будзе таксама у высылцы знаходзіцца. Альбо ва Ўржум, як Владзіміра Жылку, альбо ў Курапацкі лес, як Кляшторнага, бо ён адзіны, хто раздзяліў гэтую ноч паэтаў, патрапіў у 37-м, альбо мы можам дажыць да 91-га разам з Кандратам Крапівой, будучы, не ведаю, віцэ-прэзідэнтам Акадэміі навук, акадэмікам, ардынаносцам, гэтак далей. Это лабірынт лёсаў, але у гэтых лёсах усё пакручаста, вельмі складана, і памылкова, мне здаецца, падыходзіць да гэтага з нейкімі катэгарычнымі ацэнкамі. Бо збольшага сумна, калі з таленавітым чалавекам атрымліваецца тое, што атрымалася з Кандратам Крапівой на выхадзе. Калі ў цябе едкі язык, яно ж такое, і у цябе ёсць выключны талент. Бо калі сярэднестатыстычнага беларуса запытацца, які верш са школы яны памятаюць, ну, вялікая вельмі верагоднасць, што гэта будзе байка Кандрата Крапівы. Табе проста чалавек, які да белыта не мае ніякага дачынення, пачне шпарыць гэтае у адным сяле, неважна, дзе хадзіў баран, у чардзе, і вот это вот все, бо яно чапляе, яно трапляе ў твою памяць. Але пры гэтым на што ты гэты талент траціш? Та? Як ты там сабе на горла наступаеш дзеля таго, каб яны зніклі, а ты жыў далей? Гэта, конечно, вялікае пытанне. Я вельмі радая, што мне гісторыя пакуль што такога пытання не паставіла і такога пытання не задала, бо ніхто з нас не ведае, як бы мы ў гэтых абставінах на яго адказвалі. І мы не ведаем, не засталося ніякіх сведчанняў, ні пісьмовых, ні нехта, хто мог бы некалі расказваць так пра тое, як яму было у гэтым. Ну, мы можам спрабаваць рэканструяваць вельмі у апошнія, ну, цяжка казаць у нас, апошнія 5 гадоў прапала, як здаецца, але рабіліся ў 21 стагоддзі вялікія намаганні для таго, каб вярнуць гэтую гісторыю, вярнуць кантэкст. І ў выдавецтве Лімарыус выйшла кніга пра Владзіміра Дубоўку, допустим, з лістамі. І ін ёсць. Тое, што яму пісала жонка там у лагеры, гэтак далей, і як там што адбывалася, то бок нейкія ўскосныя дадзеныя яны ёсць. Цэласная карціна на нашых абшарах гісторыі, мне здаецца, немагчымая. Гэта пра тое, пра што маўчыць фотаздымак, і пра тое, пра што маўчыць літаратура, таму што па нейкіх прычынах ці гэта не захавалася, ці не можна было сказаць, і это тое, што застаецца, да? На палях.
кантэкстам. Часам вельмі хочацца аддзяліць аўтара ад тэксту. І вот гэта той момант, калі хочацца, каб тэкст быў асобна, а аўтар з усімі яго рознымі бакамі быў асобна. Часта не трэба ведаць многа, бо не зможаш пасля з гэтымі тэкстамі працаваць. А у вас такое здаралася, напэўна? Было складана. На гэтым фотаздымку 2 драматургі. Толькі адзін пра гэта яшчэ не ведае, Кандрат Крапіва, але побач з ім, калі зірнуць, над ім навісае там Васіль Шашалевіч. Ён хроснае дзіця Крапівы, там трэба было, каб патрапіць ва ўзвышша, каб нехта з тых, хто ёсць ужо цябе рэкамендаваў, ён хросны бацька, як Андрэй Мрый. Гэта важны вельмі драматург 20-х, ад якога вельмі мала што захавалася. Калі ён знікне, то страшная гісторыя ягонага знікнення, але там не менш. Яго месца зойме яго хросны бацька Кандрат Крапіва, які прыйдзе на ўжо гэтую зачышчаную тэрыторыю, на якой не будзе канкурэнцыі, ніхто не зможа з ім канкурировать, бо гэта будзе голае поле. Но дзеля справядлівасці я б хацела бачыць ва ўсіх праграмах сімфонію гнева Васіля Шашалевіча, а ніхто смеецца апошні. Некалі ў гэтай альтэрнатыўнай гісторыі, якую вы якраз такі хочаце напісаць, і альтэрнатыўная праграма. Ну, альтэрнатыўная праграма больш рэалістычна выглядае. Альтэрнатыўная гісторыя, гэта ж можа быць такое нешта уяўная такая фантазія, фантасмагорыя пра тое, чым магла быць беларуская літаратура, калі б. Хаця вельмі сумна пра гэта думаць, таму што калі пасля мы супастаўляем з рэальнасцю, то, можа быць, лепш тады і не трэба развіваць гэты вельмі добры сцэнар, каб не было яшчэ больш балюча за тое, што было б мажлівым, але не стала. Больш верагодна, гэта вярнуць тэксты, якія ў нас ёсць, і паспрабаваць гэтыя тэксты не тое, што пашырыць, папулярызаваць для масавай свядомасці, таму што ў нас ёсць гэтая літаратура, проста хто пра яе ведае. Ёсць запіскі Самсона Самасуя, напісаныя ва ўзвышшы. Мы жывём в Самсоне Самасуі. Стылістычна гэта эпоха Самсона Самасуя, але пры гэтым у колькіх людзей ёсць такая асацыяцыя. І тут пытанне, мне здаецца, вяртання з аднаго боку гэтых тэкстаў і ўкаранення іх як сваёй традыцыі. І вялікія тут крокі важныя былі ўжо зробленыя. А з іншага боку гэта перазборка канона. І падыход да тэкстаў з мастацкай пазіцыі, з эстэтычнай, я б вот вельмі хацела ўбачыць калі-небудзь такі узвышаўскі зборнік, складзены, не ведаю, Андрэем Хадановічам, яго выключны густ у гэтым плане. І гэта іншая літаратура, чым тое, пра што нам расказвалі. То будзе не хлопчык-лётчык. Гэта будзе, ведаеш добра, ты вельмі прыгожая, вусны твае кармазы намасмужаныя. Ты так думаеш, ах ты дубоўка, вот же ж ты быў сердцеед. Ну, так і было. Кляшторная читала «Моя любимая», і там вось якраз такі ўсё, пра што мы размаўлялі. Там і гісторыя, там і каханне, там і пейзажная таксама, і душа, і вельмі, да, вельмі шчымліва. Я нават думала, чаму гэты верш неяк не трапіўся мне раней. І, да, пачытайце, слухачы і слухачкі. Гэты верш можна знайсці ў інтэрнэце, як і іншыя, дарэчы, шмат якія творы от узвышваюцца тыя, якія будзе цікава адкрыць. Добра, што такая магчымасць зараз ёсць пры жаданні знайсці хаця б частку гэтых твораў. Вяртаючыся да фотаздымка, цікава, ось Ролан Барт, таксама, дарэчы, цікава, што некаторыя даследчыкі, да, былі і літаратуразнаўцамі, і мастацтвазнаўцамі, і гэта да нашага першага пытання пра тое, што можа звязваць літаратуру і фатаграфію. Так вось Ролан Барт выпрацаваў два такія паняцці: студыум і пунктум, праз якія мы можам неяк разглядаць, чытаць, разбіраць здымак, выяву. І вось студыум гэта якраз такі гэта рацыянальная нейкая такая інфармацыя, якую мы можам даведацца, прааналізаваць, нешта такое відавочнае. А вось пунктум гэта тое, што у фотаздымку чапляе, і што ў кожнага будзе вельмі асабістым. Тое, за што чапляецца погляд, можа быць погляд чалавека на фотаздымку, можа быць нейкі персанаж, можа быць нейкая дэталь, і тое, што
неяк суб'ектыўна выклікае ўнутры такую рэакцыю, якую быццам бы немагчыма словамі патлумачыць чаму. Як вось такі студыю мы з вами добра меркавалі, ды нават гэтую суб'ектыўную частку, але ўсё ж такі, калі вы зараз глядзіце на гэты фотаздымак, што так неяк чапляе вас асабіста, якая можа быць дэталь, які персанаж, які што асабіста для вас такі пунктум у гэтым здымку? Я много разоў на яго глядзела, і мне здаецца, што этот пункт мяняецца ў залежнасці ад таго, у якім настроі знаходзішся і які фокус. Мяне чапляе, наколькі яны мне родныя. Ну, нібыта я гляджу на сваякоў. Ёсць у гэтым такая нейкая светлая туга. Вот глядзіш, думаеш, боже, какие родненькие. Чорны, давай уже гальштук поправлю табе. Што там у тебя скруцілася на шыі? Такія ўсе, пры гэтым на фотаздымку цікава, што ўсе зашпіленыя такія. Так. Яны нібыта ў дзелавым. Так, і ва ўсіх цёмныя такія касцюмы збольшага. Здымак чорна-белы, вядома, мы там не ведаем, якіх яны былі колераў, але там ніхто не апрануты ў белы які-небудзь касцюм, ці ніхто там не падумаў, я без гальштука прыйду, альбо не ведаю, без пінжака. Таму можна вывучаць моду, да, безумоўна. Ну так. А калі вы зараз, пасля столькі гадоў даследавання літаратуры выкладання, глядзіце на гэты здымак, што першым вам кідаецца ў вочы? Якая адпраўная такая кропка, з якога вы пачынаеце яго разглядаць? Дубоўка і вобраз дубоўкі тут, бо ён такі змястоўны цэнтр, як мне здаецца, гэтага фотаздымку. Вакол яго ўсё арганізаванае тут. Бо ён сабой вельмі многа і прасторы займае, як магутны чалавек, але пры гэтым тое, як ён глядзіць, мяне вельмі чапляе. І узвышаецца быццам бы, да, ён такі цэнтр, быццам бы, гэта другі такі рад паўколам, да, атрымліваецца, што это быццам бы такая гара, і вось пік гэтай гары, гэта дубоўка. А ён і быў такой гарой, так? Калі б вам трэба было пісаць гэты здымак адным нейкім гукам, які б гэта быў гук? Яны ў нейкім будынку, мы бачым на гэтым фотаздымку акно. За акном у мяне маршыравала б эпоха. Марш. Хада маршавая. Калі не хада, то танга, то астатняя нядзеля. Где-то там вот. Утомлённое сонце. А чаму цікава? Это нейкі складаны такая повязь асацыяцыя, але гэта таксама пра секунду да выбуху. У арыгінале гэта ўвогуле танга пра самагубства, да? Але тут не такая, ну хаця тое, што нарабілі, было самагубствам насамрэч. І чамусьці гэта эпоха ў мяне з гэтай музыкай асацыюецца. Грамафон дзе-небудзь бы граў там, і вот была то астатняя нядзеля. А калі трэба было папісаць гэты здымак нейкім адным пахам, з водарам, што б гэта было? Адным не атрымаецца, гэта быў бы водар кавы і цыгарет. Мне здаецца, што гэта самая літаратурная гісторыя, якую можна знайсці. Мы з вами размаўлялі пра тое, што гэтыя здымкі нейкім чынам таксама дапамагаюць стварыць нейкі вобраз пісьменніка, ўспрымаць творчасць. Вось як для вас здымкі ўзвышваюцца паўплывалі на тое, як вы ўспрымаеце асабіста іх творчасць? Ці як яны паўплывалі на тое, які вобраз гэтых аўтараў ствараецца менавіта ў вас? Ну, яны рамантычныя героі. І я бачу перад сабой поўных жыцця маладых прыгожых хлопцаў, якім кажуць: трэба умець шпалы кахаць і цалаваць семафор. Да? А я разумею, што цалаваць яны хочуць не семафор. І на гэтых фотаздымках гэта для мяне відавочна. Яны спрабавалі стварыць кірунак, якому прыдумалі назву аквітызм, жывая вада. Это была такое. І гэты фотаздымак для мяне вельмі жыццёвы. Ён такі вітальны. І я бачу іх. Бачу не бараду дубоўкі, не чалавека, які вярнуўся з высылкі. Я бачу прыгожага хлопца, у якога ўсё наперадзе. І для мяне гэта вельмі каштоўна.
І, дарэчы, калі глядзіш на гэты здымак і ведаеш, якія іншыя былі здымкі ў гэтай серыі, падаецца, што вось яны застылі на гэтую паўзу, і праз секунду яны там смяюцца і будуць сядзець на падлозе і рабіць вось гэты іншы здымак, дзе яны там трошкі больш такія расслабленыя і гэтак далей, але тут так смяюцца. І недзе столік з каньяком. І быццам бы яны смяюцца, хлопцы, пауза, трэба застыць і зрабіць гэты фотаздымак. І такія, так, хоп, гаштакі паправілі, хто як змог, хоп, селі. І пасля, калі там фотограф, напрыклад, сказаў, гэта невядомы фотограф, дарэчы, што ўласціва таму часу, напэўна, фотаатэлье ці фотограф з фотаатэлье. І, напэўна, калі ён сказаў, што ўсё, пауза зробленая, да, то там нейкі смех, да, мне такі уяўляецца, быццам, уяўляеце, якія мы тут сур'ёзныя, сядзелі, да, стаялі і рабілі гэты фотаздымак для гісторыі. Хіпстары. Так, і гэты вобраз, які яны імкнуліся стварыць, і гэтыя каштоўнасці, да, і вобраз з іх твораў, это еўрапейскасць нейкая, і вось яно ў гэтым здымку, ці прынамсі тое, як яны уяўлялі, да, гэтую еўрапейскасць, таксама. І вось гэта нейкая ідэя захаваць для гісторыі, і нейкая ідэя нават гэтага гуманізму, ну, быццам, так, гэты здымак сапраўды вельмі цікавы. Калі прапанавалі гэты здымак, я спачатку падумала, ну так, групавы партрэт, можна доўга размаўляць пра іх лёсы, творчасць і гэтак далей, але сам здымак, і чым больш я ў яго аглядалася, можна сказаць, што на яго медытавала проста шмат. І тым больш ты думаеш, да колькі ж тут усяго цікавага і пра эпоху, і пра фатаграфію, і пра літаратуру. І, можа быць, як у кожным фотаздымку, нават пра нас, як мы глядзім на яго, што мы аналізуем, на што мы звяртаем увагу і за што мы цепляемся і што быццам бы пакідаем з сабой з гэтага здымку. Бо насамрэч кожны здымак, ён і пра таго чалавека, кожны партрэт, так, ён і пра таго чалавека ці пра тых людзей, якія на ім, пра таго чалавека нейкім чынам, які робіць гэты здымак, і пра таго, хто на яго глядзіць. Так мне падаецца. Так ёсць, гэта такая Беларусь прыгожых людзей. Вот глядзячы на гэты фотаздымак, я бачу прыгожых людзей. І мне гэтага дастаткова. Гэта супер канцоўка для інтэрв'ю, але, можа быць, вы хочаце яшчэ нешта дадаць, ці пра здымак, ці пра ўзвышаўцаў, ці пра вашы адносіны з фатаграфіяй, з літаратурай? Можа быць, нешта, пра што забылася спытаць і вельмі важнае для вас? Мне проста хочацца, каб людзі звярталі на гэта ўвагу. Я вот все жыццё збірала гэтыя фотаздымкі. Недзе там усплылі, трэба гэта захаваць, гэта абавязкова спатрэбіцца, і гэта нібыта гісторыя, ну, твайго роду, якая мусіць быць недзе там у нейкую папачку захаваная, каб пасля гэта можна было паказаць. І мне б хацелася, каб людзі знаходзілі ў наш час для сябе імгненне, каб паглядзець на прыгожае і задумацца, спыніцца. І гэтаксама, як і імгненне для таго, каб прачытаць сабе верш, спыніцца, усміхнуцца таму, як класна гэта зроблена, і як класна, што чалавецтва гэта ўмее. І я б, можа быць, сказала зрабіць гэта з адкрытай душой, таму што калі ты робіш так, ты пускаеш пра сябе, то тады ты знаходзіш, можа быць, менавіта нейкія такія сэнсы, якія адгукаюцца і ў сучаснасці, ў сэнсе часу гісторыі, і самому сабе таксама. І тады, напэўна, дадаецца яшчэ нейкая такая большая цікавасць. Не скажу вартасць, таму што вартасць у іх вялікая сама па сабе. Але такія ствараюцца асабістыя адносіны з літаратурай і з гэтымі творцамі. Праз іх лягчэй разумець нас. Таму, мне здаецца, гэта вельмі важна. Дзякуй вялікі за цудоўную размову. Дзякуй вялікі, Юра. Дзякуй, што былі разам з намі. А якія візуальныя, гукавыя ці іншыя асацыяцыі выклікае гэты здымак у вас? Ды пра якія здымкі беларускіх фатографаў вам было б цікава даведацца больш? Пішыце ў каментарах на Ютубе і ў садсетках ФШ1. Будзем удзячныя рэпостам і да хуткай сустрэчы ў новым фатаграфічным падарожжы.